Добрага дня, спадарства! Меня клічуць Вінаград, і гэта ж Вінаград. Тут я вам буду распавядаць пра падзеі Беларусі і свету, якія нейкім чынам мяне зачапілі. Пагналі! Адразу моя любимая рубрика «Беларусь крадушая». У Костюковичах ворона скрала у молодого человека 150 рублёў. Отдай! Отдай! Кому говорят? Отдай! Было як. Вырашыў малады чалавек пайсці ў краму, але заплечнік чамусьці пакінуў на лаўцы. Вяртаецца, грошай няма. І тут ён здзяйсняе фатальную для сябе памылку, і ён ідзе ў міліцыю. Тыя глядзяць запіс камеры відэаназірання, і вось што яны бачаць. Уяўляю сабе іх твары ў гэты момант. Ну а ў чым жа тут памылка, Вінаград, спытаеце вы? Грошай уже не вернуць, але злачынства-то раскрыта. А памылка ў тым, што ў міліцыі высветлілася, што хлопец гэтыя грошы скраў у 52гадовай жанчыны. Большую частку ён ужо паспеў праматаць, а тое, што засталося, 150 рублёў, варона і скрала. У гэтай гісторыі мяне больш за ўсё напружвае адзін момант. Хто тая жанчына, якая можа кіраваць варонамі? Не вздумай испортить мне утро. Карацей, містка нейкая, а мы пагналі далей. Міністр унутраных спраў Рэспублікі Беларусь Караеў запісаў відэазварот да сваіх падначаленых. Цалкам мы вам гэты відос паказваць не будзем, а то вы заснеце. Але два асноўныя моманты пакажам. Момант першы. От нас потребуется исключительная организованность, высокая личная дисциплинированность и выдержка. Предстоят значительные психологические и физические нагрузки. Значныя псіхалагічныя і фізічныя нагрузкі? Ё-маё, спадар міністр, пра што гэта вы? Спадзяюся, пра адмову выконваць злачынныя загады і пра тое, што ім пасля гэтага будзе цяжка несці дадому народную павагу. Ну и вось другі момант. Уважаемые коллеги, не поддавайтесь на провокации, не давайте поводов дискредитировать органы внутренних дел, самих себя и близких. Не думаў, што я калі-небудзь гэта скажу, але тут я цалкам згодны з міністрам Караевым. Упэўнены, што некаторыя супрацоўнікі міліцыі мяне такі глядзяць. Вось ім я і скажу. Не давайце нагоды дыскрэдытаваць органы унутраных спраў саміх сябе і сваіх блізкіх. Мы вам не ворагі. Дырэктар, яны зноў у каментах патрабуюць рубрыку з гадасцямі, а самі гадасцяў не пішуць. Ладно, мабыць, зробім у наступным выпуску. А зараз хвілінка беларускай сацыялогіі. Дарагому гледачу, магчыма, вядома, што ў Беларусі не існуе ніякай сацыялогіі, акрамя афіцыйнай. А мы-то з вами ведаем, якія там апытанні. Там дзеючы Александр набірае 70%, а Тихановская – 2. То, что вы только что сказали, одна из самых безумно идиотских вещей из тех, что я когда-либо слышал. Дык вось у Беларусі не проста няма ніякай сацыялогіі апроч афіцыйнай. У нас яшчэ і забаронены інтэрнэт-апытанні на тэму выбараў. Ну, тут кожны выкручваецца як можа, але больш за ўсіх мяне парадаваў Тутбай. Нядаўна яны запусцілі апытанне на тэму, які фільм вам больш падабаецца. І варыянты адказаў. Самотны мужчына, 3 жанчыны, Андруша, Чэ і Ганна. Нават тут самотны мужчына стабільна набірае свае 3%. Стабільнасць. Брава, самотны мужчына. А мы давайте рухацца далей. Рубрика «Сікаюць у вочы, а кажуць, што дожджык». Прэс-сакратарка Лукашэнкі Наталля Эйсман спрабавала нас з вами пераканаць, што штогадовы зварот прэзідэнта ніхто не пераносіў. Наталля, ну вы сур'ёзна? На, серьезно, ты не верил. Справа вось у чым. Александр Рыгорович тут занік на 3 дні, а потым з'явіўся на блакітных экранах краіны. Але людзі, гледзячы на яго, пачалі перажываць за здароўе гаранта і наогул, ці ўсё ў яго добра. А тут яшчэ зварот гэты пераносяць з 3 жніўня на 4. Падазрона! Падазрона!
Пасля гэтага спадарыня Эйсман пачала казаць прыкладна наступнае. Вы ўсё хлусіце. Нічога мы не пераносілі. Мы раней планавалі гэтае мерапрыемства на 4. Наталья, ну як жа не пераносілі? Ну вось дзяржаўнае інфармацыйнае агенцтва Белта піша пра 3, а вось вы кажаце пра 4. Ты врушка! Ты такая врушка! Наталья, калі вас трымаюць у закладніках, міргніце 2 разы, і мы вас выратуем. Но это не точно. Карацей, далей яшчэ цікавей, таму пагналі! А зараз давайте поговорим про сам зварот. Я за свободу слова, честные выборы, равные права для женщин. Самому смешно. Я чакаў чагосьці экстраардынарнага, таму што часы зараз экстраардынарныя. Але не. Зноў кругом ворагі, зноў ён адзін з кім Беларусь не знікне, зноў абяцанне падняць заробкі. У мяне такое адчуванне, што я знаходжуся ў фільме «Дзень сурка». Сотни людей отмораживают задницы, поклоняясь жалкой крысе. Карацей, зварот цягнуўся значна менш, чым звычайна. Дзед пацеў, крактаў, хваравіта выглядаў. І таму мне не вельмі хочацца з яго кпіць. Іншая справа – поўны зал дармаедаў. Не, ну вы толькі гляньце на гэтыя твары. Вось вам самы класны відос, які поўнасцю характарызуе настрой на мерапрыемстве. Збеглі зайкі ў сцел лясны, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Ладно, давайте адчэпімся ад дзеда ды перайдзем да пазітыву. І вось вам пазітыўныя навіны. Спачатку у дзяўчыны знялі бел-чырвона-белы сцяг з гаўбца, таму што ён абразіў чыесьці пачуцці, а потым у сямейнай пары канфіскавалі фіранкі, таму што яны псуюць фасад будынку. Послушайте, это же бред. Ну ведь бред, послушайте. Что вы несете? Что вы такое сочиняете? Ну і дзе ж тут пазітыў, вінаград, спытаеце вы? А пазітыў тут у тым, што на наступны дзень гаўбец 24-гадовай Анастасіі стаў выглядаць вось так. А суседзі сям'і, у якой скралі фіранкі, павесілі сабе такія ж. А гэта значыць што? Гэта значыць старадаўняй крывіцкай пагоні не разбіць, не спыніць, не стрымаць. Калі падлетак адчувае сябе неўпэўнена, ён пачынае пакасціць. Вось і тыя, хто называюць сябе ўладай, таксама пачынаюць пакасціць. Прызначыць штаб ціханаўскай пікет у дазволеным месцы, і тут бац! Выканкам праводзіць там свае мерапрыемствы. І так па ўсёй краіне. Івацевічы, Столін, Драгічын, Салігорск. І нават мой любімы Беразіно. У аўторак я хацеў наведаць пікет аб'яднанага штаба, але што ж я там пабачыў? Я пабачыў, што пляцоўка каля кінатэатра агароджана. Нейкія людзі распавядаюць казкі ў пустэчу, ёсць батут, супрацоўнікі міліцыі, працаўнікі вялікай культуркі маленькага Беразіно і, раптоўна, намеснік начальніка крымінальнага вышуку горада. Борис, что ты здесь делаешь? Але мелкіх пакасцяў з батутамі ім падалося мала. Таму 6 на Бангалоры замест вялікага мітынгу ціханаўскай з вольскім Дэніскіс будзе дзень чыгуначных войскаў з блэкджэкам, саладухам ды БРСМаўкамі. Болей таго, за дзень да выбараў будуць заняты ўсе пляцоўкі для нейкіх незразумелых канцэртаў, якія падазрона будуць нагадваць агітацыю за аднаго адзінокага мужчыну. І вось сяджу і думаю, як жа агідна гэта ўсё. А нас жа большасць. Таму ў мяне ёсць прапанова, дарагія беразінцы. А давайте мы з вами сустрэнемся ў нядзелю ля помніка Леніну ў 20:00. Гарбаты пап'ем з малінавым варэннем. Думаю, што іншыя гарады нас таксама падтрымаюць. Я вельмі даўно хацеў прамовіць гэтую культавую для ўсіх беларусаў фразу. Ну вы же самі ўсё цудоўна разумееце. Да сустрэчы. Пэка! Нет, моя лапочка, нет, моя лапочка.
На этот раз все по-другому. Ты знаешь свой крохотный рейтинг. Ты проиграл по-любому. Нет, моя лапочка, на этот раз все по-другому. Ты знаешь свой крохотный рейтинг. Ты проиграл по-любому.